Чаму Лукашенко мяняе генералаў і якія памылкі спрабуе выправіць? Хто стаў асабістым целаахоўнікам яго малодшага сына Мікалая, а таксама якая трагічная любоўная драма здарылася з Рыгорам Азаронкам? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко тасуе генералаў з чыноўнікамі і зноў абяцае цяжкія часы. Сёння ён зладзіў маштабныя кадравыя перастаноўкі, прызначыўшы на новыя пасады адразу 25 чалавек. Прычым падобна, што гэты нечаканы ператрах указвае на праблемы, якія вельмі яго раздражняюць. Па-першае, сёння былі прызначаныя адразу двое намеснікаў дзяржаўнага сакратара Рады бяспекі. Гэта генералы Аляксандр Невяроўскі і Андрэй Гарбаценка. Адметна, што ператасоўка ў ведамстве, якое па сутнасці каардынуе працу ўсіх сілавікоў, адбылася на фоне маштабнай праверкі ўзброеных сіл. І выглядае, што станам арміі Лукашенка застаўся незадаволены, але здымаць лаяльных сабе Вальфовіча і Хрэніна ён пакуль не рызыкуе. Новых прызначэнцаў адразу жа пачалі пужаць няпростымі часамі і прахіндзеямі, якія атачаюць Беларусь. Период непростой, когда вы становитесь одними из руководителей военных ведомств или вооруженных сил Беларуси. Непростой не потому, что тут нас окружают разного рода прохиндеи от политики и в военном отношении наши соперники. Не сказать, если жестче. Таксама генералам была пастаўленая і першая задача – павысіць якасць беларускіх афіцэраў. Лукашенко незадаволены тым, што яны несур'ёзна ўспрымаюць яго пужалкі пра набліжэнне вайны. То, чего они не дотягивают в силу своей такой расхлябанности, ну чего там, будет, не будет эта война, в бою будет проявлена. И вот тут офицер, то, чего они не понимали на гражданке, в военное время, должен подсказать ему, как действовать. Сказать, что у нас идеально в этом отношении нет. И это ваши недоработки. Поэтому в новой должности вы жестко должны контролировать подготовку наших военнослужащих. Таксама новых падначаленых атрымаў і старшыня Акадэміі навук Уладзімір Каранік. Яго намеснікамі прызначылі Віталя Залескага і Аляксея Туханова. Апошнім часам Лукашенко пастаянна патрабуе, каб навукоўцы прынеслі яму нешта, на чым можна добра зарабіць. Але гэтага пакуль не адбываецца, таму і даводзіцца рабіць кадравыя змены. То, что нам надо встряхнуть Академию наук, это факт. Я тоже об этом говорил. Для этого туда и направлен человек относительно молодой, деятельный, который понимает, что от него требуется. Поэтому, но один поле не воин. Ему была поставлена задача найти таких, как вы, молодых, но опытных ребят, на которых можно опереться, да и не чуть что-то опереться, вместе и вперед. І тут, дарэчы, добра бачна, што такое маладосць у разуменні Лукашэнкі. Аднаму з новапрызначаных чыноўнікаў 40 гадоў, а другому 55. Ну і акрамя таго, Лукашенко памяняў пасла ў Зімбабве. Фактычна, ён прызнаўся, што былы кіраўнік дэпартамента фінансавых расследаванняў Ігар Маршалаў не даў рады дыпламатычнай працы. Таму замест сілавіка ў Афрыку цяпер паедзе прафесійны дыпламат Юрый Николайчык, былы начальнік управлення Афрыкі і Блізкага ўсходу Міністэрства замежных спраў. Я только что говорил главе администрации по поводу Маршалова, который у нас в Зимбабве работает. Ну, вроде бы не его работа, как он говорит, молодой парень. Терять мы никого не собираемся. Ну, если не его не получается, естественно, надо искать другую кандидатуру. Мы вроде бы нашли. Но я хочу, чтобы ты понимал, что Зимбабве – это не географически, а філасофскі – это ворота в Афрыку. З іншых прызначэнняў таксама варта адзначыць новага кіраўніка Столінскага раёна Сергея Жыдзецкага. Яго прызначэнне пацвярджае ранейшую інфармацыю пра затрыманне былога мэра Аляксандра Пачко. Таксама пасля суботняй паездкі Лукашэнкі ў Кароўнік пасаду страціў старшыня Лагойскага раёна Аляксандр Ласевіч. Ну а падчас узгаднення кіраўнікоў Маскоўскага і Ленінскага раёнаў Брэста Лукашэнку крыху занесла, і ён пачаў разважаць пра надвор'е і чаканне паводкі. Нягледзячы на снежную зіму, Лукашенко прагназуе, што ніякіх сур'ёзных катаклізмаў не адбудзецца. Вот я все думал, хочу публично сказать, что если кто-то ждет большого снега в этом году и большой воды, тот ошибается. Потому что там, где есть снег и у нас,
он выпадал в морозное время. А когда мороз, минус 30, там, минус 20, он не слежавшийся, ворохом лежал. И как только оттепель, он дал усадку. И вот я смотрел в лесу, на полях, 20-30 самое большое. Там, где задувало, наметало этот снег. Поэтому большого снега не будет. У выніку берасцейцам загадалі пачынаць займацца пасяўной, бо калі прапусціць момант, то не будзе чаго есці. Сеять начнем очень рано, и брестчанам тоже надо будет к этому подключаться, исходя из тех задач, которые мною поставлены были в субботу перед минчанами. Это всех касается. Шефская помощь, без вас, без города мы не обойдемся. Вы позабирали из села всю рабочую силу фактически, теперь надо где-то подключаться и помогать. Это надо делать вовремя, потому что если мы прозеваем, сельское хозяйство опустится, завтра есть будет нечего. Любоўная драма Рыгора Азаронка. У России выпустили книгу паводле дзённікавых запісаў Дар'і Дугінай, дачкі аднаго з галоўных ідэолагаў пуцінізму Александра Дугіна. Дзяўчыну ўзарвалі ў жніўні 22 года падчас замаху на яе бацьку, і з таго дзённіка выглядае, што ў яе быў сур'ёзна закаханы адыёзны беларускі прапагандыст. У кнізе апублікаваныя фрагменты перапісак Азаронка з Дугінай. Падчас сумесных паездак на акупаваныя тэрыторыі Украіны ён захапляўся смеласцю дзяўчыны, якая не баялася прылётаў ракет. А за 2 месяцы да забойства Дугінай беларускі кавалер абяцаў ёй зрабіць прапанову пад якім-небудзь абстрэлам. Але ж узаемнасці Рыгор Азаронак так і не дачакаўся, а гібель Дугінай ён успрыняў вельмі блізка да сэрца. У сваіх праграмах ён нават сабраў адмысловы чорны спіс, у які ўнёс тых, хто на яго думку няправільна адрэагаваў на смерць дзяўчыны. У Мікалая Лукашэнкі з'явіўся уласны телаахоўнік. Журналісты портала «Зеркало» заўважылі, што малодшага сына Александра Лукашэнкі падчас публічных мерапрыемстваў часта суправаджае адзін і той жа чалавек. Па іроніі лёсу аказалася, што персанальны ахоўнік Мікалая пачынаў сваю кар'еру як аграрый. Мужчыну завуць Артём Себашчанскі, і сёння яму 31 год. Ён нарадзіўся ў казахстанскім Цеміртау, але са школы выпускаўся ўжо ў Баранавіцкім раёне Беларусі. Як пазначана на старонках телаахоўніка ў сацыяльных сетках, ён скончыў факультэт механізацыі сельскай гаспадаркі ў горадскай сельгасакадэміі. Да таго, як трапіць у службу бяспекі Лукашэнкі, Артёму Себашчанскаму давялося папрацаваць і на птушкафабрыцы «Дружба», і ў агракамбінаце «Мір», і нават у інтэрнэт-краме «Еўраопта». Але ж у 2019-м хлопец паступіў на службу ў знакамітую часць спецназа 3214, пасля якой стаў телаахоўнікам першых асоб краіны. На фота з Лукашэнкам малодшым Себашчанскага сталі заўважаць як мінімум з пачатку мінулага года. Телаахоўнік суправаджаў Мікалая на марафоне адзінства, а таксама на парадзе 9 мая. Падчас святкавання купальня ў Александрыі ахоўнік сядзеў у залі за спінамі дваіх лукашэнак. Аднак падчас замежных паездак малодшага сына кіраўніка Беларусі ахоўваюць ужо асноўныя телаахоўнікі. Артём Себашчанскі на фота не трапляў. У Мінску адмянілі шматгадовую цырымонію ушанавання ахвяр гета. І гэта трывожны званочак для беларускіх уладаў. 2 і 3 сакавіка мусілі адбыцца жалобныя мерапрыемствы на гадавіну масавых расстрэлаў вязняў мінскага гета. Аднак, як паведамілі ў Саюзе яўрэйскіх грамадскіх аб'яднанняў і грамад, іх адмянілі з меркаванняў бяспекі. Новую дату абяцаюць назваць пазней, але відавочна, што ніякіх мітынгаў не будзе, пакуль не скончыцца гарачая фаза на Блізкім Усходзе. Ніякіх антысеміцкіх інцыдэнтаў у Беларусі апошнім часам не назіралася. Да таго ж, Ізраіль пасля 2020 года прыняў даволі стрыманую пазіцыю ў дачыненні да рэжыму Лукашэнкі. Аднак выглядае, што крытыка афіцыйным Мінскам ваеннай аперацыі ў Іране, а таксама істэрыка прапагандыстаў з паказной жалобай пасля ліквідацыі аяталы Хамінеі не прайшлі незаўважанымі. І гэта яшчэ больш адкідае Беларусь у савецкія часы. Тады мемарыялізацыя Халакосту не віталася, бо Савецкі Саюз рабіў стаўку на падтрымку арабаў у іх канфлікце з Ізраілем. Блогерка не змагла прачытаць верш на беларускай мове з падручніка для 2 класа, і яе відэа сабрала амаль 1 мільён праглядаў і сотні абураных каментарыяў. Мінчанка вырашыла паскардзіцца ў тыктоку на верш, які загадалі вывучыць на памяць яе дзіцяці. Твор аўтара дзяржаўнага гімна Уладзіміра Карызны яна называе трэшам.
Люди добрые, скажите мне, что это такое? 2 класс. Задали учить стих. Вот это что за словы такие, простите меня? Весняй зараначкой светить, лашчыць, як звон ручая. Нягледзячы на тое, што перад вершам былі тлумачэнні тых самых словаў, прычым адразу з правільнымі націскамі, яна палічыла за лепшае пайсці абурацца ў TikTok. І ў выніку відэа набрала больш за 900 000 праглядаў і амаль 3000 каментарыяў. У большасці ролік выклікаў сорам. Многія нават раяць блогерцы пайсці павучыцца разам з дзіцём у 2 клас. Аднак хапае і тых, хто падзяляе меркаванне аўтаркі роліка. Некаторыя каментатары напісалі, што хочуць паскардзіцца ў Міністэрства адукацыі, каб у школьных падручніках былі толькі мілагучныя вершы на беларускай мове. Лукашэнкаўцы прыдумалі новую міжнародную арганізацыю з сумнеўнымі саюзнікамі. Намеснік міністра замежных спраў Беларусі Ігар Сакрэта пахваліўся пачаткам падрыхтоўкі да падпісання так званай еўразійскай хартыі разнастайнасці і шматпалярнасці ў 21 стагоддзі. Дакумент таксама плануюць падпісаць Расія, Іран, Паўночная Карэя і М'янма. Гэтым яны падкрэсляць сваё імкненне да таго, каб супольна супрацьстаяць росту ўплыву якой-небудзь адной дзяржавы і каб міжнародная супольнасць паважала інтарэсы кожнай з краін. Разам з тым Ігар Сакрэта прызнаў, што большасць краін Еўрапейскага Саюза і блоку НАТО праігнаравалі ініцыятыву, але ж чыноўнік перакананы, што да верасня склад падпісантаў хартыі значна пашырыцца. Аднак ужо на старце задума лукашэнкаўцаў можа пацярпець фіяска, бо пра яе было абвешчана 27 лютага, а ўжо на наступны дзень пачалася аперацыя ў Іране, і аднаму з членаў хартыі шматпалярнасці стала проста не да яе. У Маладзечне на пажары загінулі 3 чалавекі. Адзін з іх скокнуў з акна і разбіўся. Трагедыя адбылася вечарам панядзелка ў панэльцы на вуліцы будаўнікоў. Калі ратавальнікі прыбылі на выклік, кватэра на 7-м паверсе гарэла адкрытым полымем. Унутры яе знайшлі целы 2 загінулых. Трэці мужчына, які таксама знаходзіўся ў кватэры яшчэ да прыбыцця МНС, выскачыў з акна, спрабуючы ўратавацца ад агню. Медыкі, якія прыбылі на месца, спрабавалі яго рэанімаваць, але ў выніку мужчына сканаў. Як паведамілі ў следчым камітэце, напярэдадні трагедыі загінулыя пілі і курылі проста ў кватэры, страсаючы попел проста на падлогу. Папярэдне менавіта неасцярожнае абыходжанне з агнём падчас курэння разглядаецца асноўнай прычынай пажару. Здарылася нешта нечаканае. Палітзняволены пасля апеляцыі змягчылі прысуд і выпусцілі на волю. У студзені фатографцы Наталлі Бачурынскай прысудзілі 3 гады калоніі і штраф памерам у 22,5 тысячы беларускіх рублёў, але пасля разгляду апеляцыйнай скаргі жанчыне прысуд змянілі. Як даведалася Гомельская вясна, Вярхоўны суд перакваліфікаваў абвінавачанне з фінансавання на садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці. З улікам кепскага стану здароўя Бачурынская атрымала 3 гады хатняй хіміі і выйшла на волю. Змягчэнне прысуду па палітычных артыкулах з'ява незвычайная і даволі рэдкая. Тым не менш, 27 лютага жанчыну унеслі ў спіс экстрэмістаў. У цэнтры Мінска знайшлі цела хлопца, якога шукалі больш за 2 месяцы. У ноч з 26 на 27 снежня ў сталіцы знік 28-гадовы Павел Калашнікаў. Ён адпачываў у начным клубе на Кастрычніцкай вуліцы, пасля выйшаў на вуліцу і прапаў. З наступленнем адлігі аднавіліся актыўныя пошукі Мінчука, і сёння раніцай адмысловыя службы даследавалі дно і бераг Свіслачы ў раёне месца, дзе апошні раз Калашнікаў трапляў на камеры відэаназірання. У нейкі момант валанцёры заўважылі нешта падобнае да чорнага пакета, але высветлілася, што гэта куртка, разам з якой знайшлі і цела чалавека. Прадстаўнікі пошукавага атраду «Анёл» пацвердзілі, што гэта быў Павел Калашнікаў. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.